Рэжым Лукашэнкі не збіраецца весці перамоваў наконт палітычнай будучыні Беларусі, хоць яго актыўна запрашаюць да гэтага працэсу. 22 лістапада Вена прыме міжнародную канферэнцыю высокага ўзроўню наконт Беларусі, куды запрошаныя прадстаўнікі кіраўніцтва як краінаў Захаду, так і Расіі, а таксама рэжыму Лукашэнкі і дэмакратычных сілаў Беларусі. Ці магчыма увогуле пасадзіць за адзін стол усе гэтыя бакі, як кожны з іх бачыць перамоўны працэс? Разбіраўся Зміцер Міцкевіч. Аўстрыя – ініцыятар і арганізатар канферэнцыі, дзе могуць упершыню афіцыйна сустрэцца прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі і дэмакратычных сілаў Беларусі. Маючы як бізнес-інтарэсы ў цяперашняй Беларусі, так і імідж паспяховай перамоўнай пляцоўкі, Вена цалкам лагічна стала месцам правядзення падобнай падзеі. Самае галоўнае – гэта тое, што галоўныя міжнародныя гульцы, актары збяруцца в адным месцы для таго, каб разглядзець крызіс у Беларусі. Да гэтага часу такой размовы яшчэ не было. І вельмі важна, што ўрэшце такая падзея адбудзецца. Для нас важна і асвяціць сітуацыю ў Беларусі, нагадаць усім, што крызіс у Беларусі не скончаны, але таксама і падштурхнуць заходнія краіны, міжнародныя арганізацыі да большай адказнасці за вырашэнне крызісу ў Беларусі. Таму прадстаўніцтва дэкаратыўнай ці недэкаратыўнай Беларусі ў гэтым сэнсе будзе другаснае. Пакуль высокапастаўленыя лукашэнкаўцы ніяк не рэагавалі на магчымасць свайго ўдзелу ў канферэнцыі. Да таго ж ад паездкі на гэтае мерапрыемства публічна адхрысціўся і прыдворны эксперт Лукашэнкі Еўген Прайгерман, якога звычайны рэжым выкарыстоўвае для продажы заходнім палітыкам і дыпламатам у якасці незалежнага палітолага. Маўляў, рэжым будзе весці перамовы выключна наўпростава з кіраўніцтвам Захаду і толькі на сваіх умовах. Беларускія ўлады, выкарыстоўваючы шантаж мігрантамі, спрабуюць навязаць Захаду свой парадак дня перамоваў. То бок, абмяркоўваем пытанне спынення міграцыйнага крызісу ў абмен на эканамічныя санкцыі, на адмову ад эканамічных санкцый. А пытанне там прав чалавека, палітычныя свабоды, рэпрэсіі, все это выносіцца за дужкі і не абмяркоўваецца. Адпаведна, канферэнцыя ў Вене можа стаць чарговым сведчаннем нежадання Лукашэнкі ісці на перамовы з Захадам і народам Беларусі з мэтай выхаду з палітычнага крызісу. Хоць спробы ўсталяваць дыялог са шклоўскім дыктатарам рабіліся неаднаразова, але ў адказ толькі эскалацыя канфлікту і шантаж. Контакты там паміж рознымі службамі, паміж рознымі ведомствамі яны ідуць. І нагадаю, што міністр замежных спраў Беларусі Макей падчас знаходжання на Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку сустракаўся з міністрам замежных спраў Угоршчыны, з міністрам замежных спраў Фінляндыі. То бок, в прынцыпе, контакты ёсць і в прынцыпе, гатовы гэтыя контакты працягваць заходнія краіны. Просто пакуль няма агульнай павесткі. Гэтая сітуацыя выдатна дэманструецца рыторыкай Лукашэнкі, які працягвае падкідваць дрова ў вогнішча міграцыйнага крызісу на мяжы з еўразвязам. С нелегальной миграцией поляки на границе с Беларусью будут бороться с помощью танков «Леопард». Наверное, вы удивитесь такому, но как танками бороться против мирных жителей, я не знаю. Просто ищут любой повод, чтобы продвинуть свои войска ближе к нашим границам, читай границам союзного государства. Мы это все видим и, естественно, будем очень жестко на это реагировать. І мала такіх выказванняў, дык Лукашэнка перайшоў да адкрытых правакацый польскіх памежнікаў. Мігранты кідаюцца ў іх каменнем і палкамі, ды групамі штурмуюць межы. А 2 лістапада прадстаўнікі сілавых структураў Лукашэнкі нелегальна перайшлі мяжу і зайшлі ў глыб Польшчы на 200 метраў, дзе, пабачыўшы польскіх памежнікаў, дэманстратыўна перазарадзілі аўтаматы ды павярнулі назад. Беларусь у асобе Лукашэнкі ўжо перайшла пэўную рысу, калі яна захапіла грамадзянскі самалёт, калі Лукашэнка арганізаваў крызіс на мяжы, гэта все пагражае рэгіянальнай бяспецы. І Расія ў пэўным сэнсе зацікаўлена ў тым, каб гэтая рэгіянальная бяспека, стабільнасць все ж таки захоўвалася. Таму у інтарэсах Расіі было б удзельнічаць у гэтай размове, важна было б быць за адным сталом з асноўнымі міжнароднымі гульцамі. Аднак у пэўным сэнсе яны вымушаныя так
таксама і кіравацца логікай рэжыма. Але Расія намераў сваёй прысутнасці на канферэнцыі ў Вене таксама не абазначыла. Тут для Пуціна вымалёўваецца непросты выбар з не найлепшых варыянтаў паводзінаў. Бо год таму Лукашенко кляўся яму ў хуткім транзіце ўлады, але атрымаўшы якую-ніякую падтрымку ад Крамля, пакрысе акрыяў і наглуха забыўся на свае абяцанні, як бывала ўжо не раз і не два. Таму з аднаго боку Пуціну трэба публічна падтрымліваць свайго фармальна-стратэгічнага саюзніка, а з другога не дазволіць стварыцца ўражанню, што Лукашенко можа круціць ім як захоча. У тых пытаннях, дзе тычыцца пытання ўлады, Лукашенко гатоў спрачацца і кансультаваць нават з Расіяй. І нарэшце яшчэ одно пытанне, ці гатовы Путін абмяркоўваць і сур'ёзна абмяркоўваць гэта пытанне з заходнімі палітыкамі. У меня есть великие сомнения на этот конт, потому что позиция Путина, позиция России такая. Беларусь – это наша делянка, это наша сфера уплыву, и тому не лезьте сюда, мы сами разберемся, что тут робить и як. Аднак унутрыпалітычны крызіс у Беларусі ўжо стварыў выклікі для рэгіянальнай бяспекі, якія патрабуюць аператыўнага вырашэння краінамі Захаду. І таму, калі Менск і Масква не жадаюць ісці на нармальны дыялог, уладам заходніх краінаў застаецца толькі далей ціснуць санкцыямі рэжым Лукашэнкі ды ўзмацняць свае пазіцыі, каб таксама захаваць твар на міжнароднай арэне і ва ўнутранай палітыцы.